Прывітанне, сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі Гіцеля, і сёння мы абмяркоўваем Берлін. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Алексей. Меня зовут Чарына. Насамрэч, мы ў гэтым сезоне пра Берлін казалі шмат, казалі пра тое, як яны гуляюць, пра тое, як яны перабудоўваюцца, але гэта ўсё ж тэма для вось такога выпуску, каб мы толькі пра Берлін казалі, таму што шмат адбываецца і шмат яшчэ адбудзецца праз 2 гады. І, напэўна, пачнем з Іры. Іра, распавядзі, як ты бачыш тое, што там адбываецца, тому што гэта нестандартна. Нам трэба вяртацца на колькі гадоў назад? Да прызначэння Яраны Зіверта ці яшчэ раней? Ну, мы можам пачаць з той кропкі, з якой ты хочаш. Ну добра, давайте ад пачатку крышачку пра Ярана Зіверта. Сапраўды гэта была трансферная бомба, гэта быў выбух, гэта быў чарговы эксцэнтрычны крок ад Боба Ханінга, прызначэнне Ярана Зіверта, хлопца, які прайшоў як гулец школу Берліна, і пры гэтым на тым жа ўзроўні моладзі вам было абсалютна відавочна, што ўзроўню Бундеслігі ён як гулец не вытрымае. Аднак светлая гандбольная галава, якую ўсе заўважалі, прывяла да таго, што яго з даволі маладога ўзросту сталі рыхтаваць да трэнерскай кар'еры. Прычым якраз-такі ідэя вось гэтага была Ханінг. Чалавека, які праз шмат гадоў, можна так сказаць, і шмат у чым гэтую кар'еру паставіць пад пытанне. Так атрымалася, што ва ўзросце 26 гадоў Яран Зіверт стаў галоўным трэнерам Берліна. Ён змяніў Веліміра Петкавіча на гэтай пасадзе. Быў вельмі супярэчлівы сезон, няўдалы, і тады ж ён, атрымліваецца, стаў самым маладым трэнерам у гісторыі Бундеслігі. Прыкладна за год да гэтага на пасаду спартыўнага дырэктара заступіў Штефан Крэчмар, і яны разам з Бобам Ханінгам пра гэтае прызначэнне казалі проста неверагодныя словы пра тое, вось як гэта цудоўна, што гэта стаўка на спецыяліста, які малады, але ўжо дасведчаны. Ён на той момант трэніраваў 2 гады, здаецца, эссенскі Тустам. І пры ўсім пры гэтым было шмат крытыкі на іх адрас, вядома, але прызначэнне выдалася выдатным, можна так сказаць. Мы памятаем першы сезон, калі Берлін выйграў Еўрапейскую лігу. Менавіта пры Яране Зіверце Берлін стаў пераможцам Бундеслігі. І за вось гэтыя гады на пасадзе галоўнага трэнера малады спецыяліст перанёс інсульт. Пры гэтым яму даволі хутка ўдалося аднавіцца і вярнуцца да сваіх справаў. А затым была гісторыя з яго звальненнем і звальненнем Штефана Крэчмара, пра якую, здаецца, казалі мы падрабязна. А далей незразумела, што адбываецца ў Берліне. Мы ведаем, што ў Ярана Зіверта быў другі інсульт, што, насамрэч, такая дэталь медыцынская, але яна мае значэнне, бо ён вельмі малады чалавек, і застаецца толькі думаць пра тое, як далей у яго кар'ера складзецца пры такіх ужо зараз вядомых нам дэталях, таму што яму толькі 31 год зараз. А ўжо вось так. І так, тое, што зараз адбываецца з Берлінам, гэта выклікае пытаннічкі. Тым не менш, каманда ідзе на другім месцы ў Бундеслізе. І ўвогуле гэты сезон з верасня, атрымліваецца, у верасні былі звольненыя Зіверт і Крэчмар, ён прымушае нас сачыць за тым, што адбываецца ў Берліне, але пакуль высноваў нейкіх рабіць немагчыма амаль што. Пры гэтым Яран Зіверт зараз без працы, і наколькі я ведаю і бачыла, яго звязвалі з Фленсбургам, але у Фленсбургу кажуць, што мы яго не было з ім перамоваў. І яшчэ шмат там плётак, гэта ўсё такое. Вось так. Зараз Нікалай Крыкаў трэніруе Берлін, і асабіста ў мяне меркавання пакуль няма па яго персоне. Што вы скажаце? Наконт Крыкау у мяне таксама не скажу, што штосьці такое меркаванне склалася нейкае дакладнае, таму што проста выглядае так, што ён асабліва перарабляць нічога не стаў пасля Зіверта. Гэта каманда як і гуляла ў хуткі гандбол, так яна і гуляе. Нейкіх там зменаў моцных камбінацый я таксама не заўважу. У прынцыпе, гульня ў атацы пабудавана на тым, што ёсць Гіцель, ёсць Лассе Андерсон, і яны там робяць велізарную колькасць працы. Таму выглядае так, што прызначэнне Крыкау гэта была прычына, чаму менавіта яго прызначылі, таму што у Боба Ханінга ўжо быў план
по таму, як дамовіцца аб пераходзе Сімона Пытліка ў Берлін. І гэты план як бы мы убачым ужо праз год, а магчыма нават і восенню, калі Берлін зможа дамовіцца з Фленсбургам аб пераходзе Пытліка на год раней. Ну, я тут пагаджуся, што галоўнае, што робіць Крыкаў, гэта твар каманды, ну такі рэкламны, спонсарскі можа, каб заручыцца падтрымкай таго ж Пытліка. І тое, што ён робіць, ён проста не перашкаджае хлопцам гуляць у тое, што яны ўмеюць. І ў гэтым плане будзе цікава паглядзець, што будзе, калі прыйдуць усе зоркі, таму што не толькі Сімон Пытлік, яшчэ будзе Дзіка Мэм, і вось уявіць гэтых траіх на пляцоўцы, гэта, ну, гучыць як вау, але я не ведаю, ці гэта спрацуе, але давайце да гэтага вернемся крыху пазней. Тое, што я бачу, вось мне цікава будзе паслухаць вашае меркаванне. Мне падаецца, што Боб Ханінг гэта, ну, ён гэмблер. Яму падабаецца нейкія выклікі браць, каб зрабіць штосьці, каб самому сабе давесці штосьці. І ён зрабіў гэта з Берлінам, яны выйгралі чэмпіянат першы раз у гісторыі. Это важны крок. Яны былі вельмі блізкія да перамогі ў Лігі чэмпіёнаў. Я так і не зразумеў, што там адбылося, таму што, ну, Берлін быў фаварытам, але не атрымалася. Цяпер відавочна, ён хоча выйграць Лігу чэмпіёнаў. Пасля Лігі чэмпіёнаў, там, Лёш, ты вось гэта ўкідваў, што там план гуляць сваімі, там, будаваць Гэта я пачуў у яго ў інтэрв'ю, дзе ён казаў, што ён вось з задавальненнем абмяняе ўсе трафеі, але каб выйграць адзін нейкі добры трафей, але толькі са сваімі выхаванкамі. Таму І вось што цікава. Для мяне гэта выглядае як вось такі ж гэмбл, як было там з Капенгагенам, з Сьюдад Рэаль, апошніх сваіх гадоў, там нейкія склады Барсы, тое, што намагаліся пабудаваць у Кольстадзе. Вось усе гэтыя рэчы, яны вельмі падобны. Яшчэ, ну, спробу штосьці выйграць з Веспрам. Вось прыкладна такі напрамак думак. Але для мяне Ханінг выглядае, вось ведаеце, як ён апранаецца, вось гэты стыль, як ён раздае, што слухайце, я тут такі, як гэта, я не ведаю, ведаеце такі тэрмін хілібілі, такі вясковы дурачок. Яго нельга ўсур'ёз браць, таму што ён проста на сваёй хвалі, але гэта сапраўдны шулер, які пралічвае карты і заходзіць на стол для блэкджэка, калі ён ведае, што стол гараж. Таму што мы можам колькі заўгодна казаць, што ён там бярэ суперзорак. Падпісанне Гіцеля, гэта ж, слухайце, падпісанне Гіцеля гэта як падпісанне Пютліка. То бок для таго, каб, ну вось глядзіце, як разважае Боб Ханінг. Я хачу Гіцеля. Як мне зрабіць так, каб пісаць Гіцель? Ну, напэўна, сам я не падпішу. І што ён робіць? Ён падпісвае Крэча, і Крэча дамаўляецца. Крэча гэта чалавек, які кажа: я ўсё гарантую, ты будзеш у мяне самым найлепшым, мы будзем там дуць пылінкі, здуваць з цябе, і ты будзеш тут пад сябе выбудоўваць усё. Прыходзіць Гіцель. Далей, што трэба, каб падпісаць Пютліка? Усё, бярем Крыкаў, падпісваем Пютліка. Дарэчы, цікавая падрабязнасць была ў тым, як падпісваўся Дзіка Мэм. Там ужо Боб Ханінг сам вёў усе гэтыя размовы, таму што мы нават не ведаем, хто вось на дадзены момант спартовы дырэктар Берліна. Я вось не ведаю. Спартовы дырэктар Берліна Ніколай Крыкаў. Ён займае 2 пасады. Ну, то бок, мы ўсе разумеем. Але што цікавага, польскія журналісты бралі інтэрв'ю з Бобом Ханінгам перад матчам італьянцаў і палякаў. І вось ён там распавядаў, што мы вельмі шмат размаўлялі з Дзікай Мэмом, і ў якісьці момант ён яму кажа, што, ну, слухай, я ўсё разумею, ну, ўсё што заўгодна, але не ПСЖ. У ПСЖ будзе шмат грошай, але ты сур'ёзны спартовец.
Табе трэба вось хаця б сезончык панюхаць атмасферы Бундеслігі. Не хочаш у Фюксы, ідзі ў Кіль, ідзі во Фленсбург, ідзі ў Магдебург, але слухай, я хачу, чтоб ты быў у нашым чэмпіянаце. І вось гэты, ну як это, Dog Whisperer, я працуе. І пры гэтым, ведаеце, людзей, у якіх самыя доўгія кантракты з Берлінам. Вашыя меркаванні, вашыя Я думаю, гіпотэзы. што гэта могуць быць якія-небудзь Фабіан Віде, вось гэтая тусовка, не? Не. Маладняк. Там Так. Фрайнхофер, Людвіг, Ланков. Ліхтляйны і Ланхоф. Так. Ну, то бок, ён адной рукой кажа, мы бярэм найлепшых, іншай рукой ён такі. Мы за традыцыі. Вось гэтыя хлопцы, якія яшчэ з Потсдама ў нас, вось яны будуць. Ну, я думаю, што тут вельмі важную ролю яшчэ гуляе тое, што лепш падпісаць зараз маладых гульцоў на невялікія заробкі і умоўна скараціць свой бюджэт на будучыя гады, чым потым там праз 2-3 гады перападпісваць іх на заробкі большыя. Ну, слухай, тут ёсць агенты, ну, таксама будуць цэннік задзіраць. Ну, калі мы кажам там пра 4 гады кантракта, як гэта з усімі імі, іх кантракты сканчаюцца ў 30-м годзе. У 30-м, Карл. Але, ну, гэта таксама мастацтва. Гэта вось мастацтва таго, як пабудаваць бюджэт каманды, калі ў цябе ёсць суперзоркі, якім трэба плаціць зашмат, ты робіш усё, каб выдаткаваць на тых гульцоў, якія будуць забяспечваць результат, але якія будуць таннымі адносна і каманды, і рынку. Але ні пра аднаго з гэтых гульцоў я не магу сказаць, што яны не вырашаюць нічога. Яны шмат вырашаюць. Ну, конечно, Фрайхофер зараз у цені Арынья, ну, таму што Арынья, ну, гэта суперзор. Але Ліхтляйн робіць шмат. Ланхоф расце. Людвіг шмат дадае. У гэтым сезоне мы пабачылі, што, ну, гэта ўжо матэрыял на першага нумара. Яшчэ не першы нумар, але матэрыял вельмі добры. Ну, то бок, гэта, ну, такія разумныя інвестыцыі. Але давайте паразважаем. Ці гэта спрацуе. Ну, то бок мы бачылі, моя думка, што ёсць адрозненне ад Сьюдад Реал, ПСЖ і так далей, але можа я памыляюсь. Ну, у тым, што ты казаў, там агульнае можна знайсці таксама, што даволі дрэнны лёс ва ўсіх, амаль ва ўсіх, пра каго ты казаў, клубаў. Таму спадзяемся, што з Берлінам так не будзе, але, вядома, так, магчыма, гэта тая амаль што шахматная партыя, якую вядзе Боб Ханінг заўсёды, яна можа ў выніку апынуцца паспяховай. А пад поспехам мы тут, вядома, разумеем перамогу ў лізе чэмпіёнаў. Я думаю, што гэта галоўная мэта абсалютна на дадзены момант. І яшчэ ёсць дэталь, якая дадае сэнсу да той думкі, што можна сколькі заўгодна Боб Ханінг можа касіць пад дурачка, але ніякі ён не дурачок. І нават у прызначэнні Нікалая Крыкау таксама можна адсачыць вялікую колькасць дэталяў, якія нас крышачку да гэтага рашэння падштурхоўваюць. Напрыклад, вы памятаеце, што Нікалай Крыкау у Гудме трэніраваў каго? Ну так, усіх, так. Так. У першую чаргу Маціаса Гіцеля, які відавочны лідар Берліна і плануецца і прадугледжваецца, што ён будзе лідарам яшчэ шмат-шмат гадоў. І гэта таксама, мне здаецца, вось зараз не выпадковая сітуацыя, што адбылося так. Так што нам нязменна цікава за гэтым назіраць. Што да персаналій Боба Ханінга, тут могуць быць розныя меркаванні. Я ўвогуле лічу, што гэта нейкі комплекс невысокага чалавека, ён кампенсуе ў іншых сваіх праявах, і гэта, магчыма, цалкам натуральная гісторыя. Па меншай меры стылёк нам на гэта трошкі дае разуменне такое. Так што цікава, будзем назіраць. Я думаю, што магчыма, што ён і выйграе ў выніку ўсё, што ён хоча. Ён паказаў не раз, што ён можа гуляць на доўгай дыстанцыі. Для мяне вось самая велізарная розніца паміж Берлінам і вось гэтымі неўдалымі гісторыямі суперкаманд, якія не вельмі доўга праіснавалі, гэта тое, што Берлін нібы ішоў да гэтага вельмі доўга. І яны вельмі паступова будавалі каманду, будавалі свае фінансы. І Боб Ханінг сам казаў, што ён у прынцыпе разглядае магчымасць сыходу з Берліна проста таму, што ён зрабіў для клуба
ўсё так, што Берлін у бліжэйшыя гады ў плане фінансавым супер стабільны клуб. Таксама яшчэ розніца ў тым, што ўсё ж такі гэта будзе суперкаманда у суперлізе. То бок тыя няўдалыя выпадкі, дзе каманды хутка развалівались, гэта былі каманды, дзе яны былі фактычна там галоўнымі камандамі ў сваім чэмпіянаце, і ўсе там мэта была галоўная, это ліга чэмпіёнаў. Берлін усё ж такі велізарныя грошы таксама будзе атрымліваць з удзелу ў Бундеслізе, таму як бы каманда будуецца не толькі пад лігу чэмпіёнаў, а каб выйграваць у прынцыпе ўсё, што можна. І вось тое, што Берлін гэта вялікі горад, гэта фактычна з пункту гледжання нават маркетынгу нашмат больш прывабна, чым умоўны Кольстад там. І гэта Германія, краіна, у якой вельмі любяць гандбол, і ў прынцыпе ў гэты гандбол укладаюць. Ну вось, і менавіта вось гэта ўсё паказвае, што ў Берліна ўсё будзе добра, там з пункту гледжання фінансавага і хутчэй за ўсё з пункту гледжання вынікаў. Для мяне пытанне стаіць, ці зможа Берлін быць камандай, якая дамінуе менавіта. Тое, што яны возьмуць там трафеі ў бліжэйшай там 3-4 гады, будь то гэта там ліга чэмпіёнаў ці Бундесліга, у мяне сумневу няма. Пытанне, ці змогуць яны дамінаваць хутчэй. Мне так падаецца, што мы увогуле ў гандбольным свеце пра нейкую дамінацыю можам казаць, ну так, дамінаваць можна гады 3, не больш. Ну то бок тыя ж прыклады Барсы, тое, што мы бачым ад Магдебурга цяпер, але ну гэта не выглядае так, што гэта будзе навечна. Таму што ў гандболе ўсё ж ты можаш вельмі добрую каманду зляпіць, нават калі там першых нумароў узялі, ты з другіх будзеш ляпіць не горшую каманду, не нашмат горшую. І таму тут у мяне няма прачування, што гэта будзе каманда, за якой будзе вельмі цікава сачыць. Але для мяне гэта не гегемон. Так увогуле у Бундеслізе гегемон это, ну так ось, каб гадоў 5, напрыклад, каманда адна была вышэй за іншых, ну няма такога. У лізе чэмпіёнаў так, прыклад Барсы абсалютна валідны тут, таму што ну гэта так і было, але узгадаем, у якім нацыянальным чэмпіянаце выступае Барселона, у яе цалкам ёсць усе магчымасці складацца толькі на адной пляцоўцы, скажем так. Так што пра дамінаванне, я думаю, што наўрад ці, проста таму, што гэта ну, немагчымая такая з'ява. Ну, фаны Кілі і Гумерсбаха кажуць, што гэта... Ну, я не згодна, бывае. што... Ну, Гумерсбах, калі гэта было? 20 гадоў таму? Ну, вось таму мы і кажам, што вось у дадзены момант не магу уявіць сабе. Але бывалі выпадкі ў гісторыі, але ну, напэўна, тады ўсё ж можна было... Усё ж гульцоў было менш такога ўзроўня. Усё ж гульня змяняецца. Ну, я згодзін, што гульня змяняецца, ну але гэту гульню умоўна змяняе там Мацяс Гіцель, Сімон Пытлік, і тут яны будуць разам. І чаму б Берліну вось не замахнуцца на гэтае дамінаванне там у бліжэйшыя 4 гады? Я, ў прынцыпе, як бы якіх велізарных праблемаў для Берліна ў будучыні не бачу, але тут таксама трэба глядзець, каб усё было добра ў абароне. Ну вось я і хацеў сказаць, што праклёўваецца гэтая праблема, што ну, гэта каманда будзе вельмі хуткая, вельмі добрая ротацыя, але ў абароне яны не будуць там нумар 1 у свеце. І будзе цікава глядзець, як каманды, якія гуляюць у вельмі шчыльную абарону, на нагах будуць з імі спраўляцца, тому што мы бачылі, як Гіцеля могуць выключыць. Тая ж Вісла гэта рабіла ўжо колькі разоў. І тут цікава, што ну, Ханінг таксама пра гэта думае. Ну, глядзіце, напрыклад, Макс Дар, ён не найлепшы лінейны света. Ну, вось, зусім не. Але які ж ён абаронца? Яшчэ летом прыйдзе Зімак, таксама берлінец, які гуляе ў Лемга на дадзены момант, таксама ў абарону. І адзінае пытанне, ці здолеюць яны гуляць з 2 заменамі? Калі гэта будзе так, то пытанняў няма. Але ці дазволяць ім? Ці знойдуцца клубы, якія зробяць гэта немагчымым? Вось гэта галоўнае пытанне для мяне. Тут для супернікаў вось будзе стаяць вельмі такая вялікая дылема у тым плане, што лагічна павялічваць тэмп, каб
Берлін не паспяваў змяняць. Але калі думаць пра тое, што Берлін сам будзе гуляць у вельмі хуткі гандбол, то як бы вось паскараць гэта яшчэ, ці гэта ў плюс будзе, ці ў мінус, гэта пытанне адкрытае. А як вы лічыце, ці моцна ўплывае Боб Ханінг непасрэдна на трэнерскія рашэнні? Мне падаецца, што уплыў ёсць, але тое, што робіць Крыкаў на дадзены момант, і нават калі улічыць, што там Боб Ханінг штосьці робіць, гэта прыкладна у цябе ёсць кот і Клод і Джемінай даюць нейкія парады. Я таксама не лічу, што там Ханінг уплывае менавіта на трэнерскія нейкія рашэнні. Проста гэта выглядае так, што Ханінг, магчыма, бы і ўплываў на гэтыя трэнерскія рашэнні, але не вельмі хацеў бы гэта рабіць. Таму ён для сябе знайшоў іншую забаўку. Спачатку гэта быў Потсдам, а зараз гэта зборная Італіі, і таму ён вось гэтыя свае там трэнерскія амбіцыі ён укладае ў той бок. І таму я думаю, што менавіта ў Берлін ён не лезе. І, дарэчы, дзякую яму за гэта. Ось сур'ёзна дзякуй. Ну што, мяне для вас апошняе пытанне. Я, калі бачу склад Спютліка, Мемам і Гіцеля, мне падаецца, што праз 3-4 гады мы пабачым нейкі матч, там, напрыклад, я не ведаю, Магдебург-Берлін, дзе лік будзе там 40-45. Вось нешта такое. Таму што гэта вось проста выкручванне на максімум таго, з якой хуткасцю можа гуляць каманда. Ці вы бачыце такое? Я бачу, але хутчэй не з Магдебургам, таму што Магдебург усё ж такі хутчэй увяжецца трошкі. Окей, Барса бярэ братоў Кошта і тады Барса. Вось Барса, Берлін, не здзіўлюсь. Можа не 40-45, але вось такія там 42-38 лёгка магу уявіць. Прычым брамнікі яшчэ будуць з дастаткова адэкватным адсоткам. Ну, 25 10 будзе, я думаю. Я думаю, магчыма, абсалютна. Не ў Бундеслізе. Вось у Лізе чэмпіёнаў 100% так можа быць. Я ў Бундеслізе баюся за Мінден які-небудзь. Там, калі што, там другі склад выйдзе трошачкі, тэмп збавіць. Але ў прынцыпе, ну, гэта можа там нават у плюс усяму гандболу пайсці, калі ён там пойдзе ў гэты бок настолькі хуткі. Вось, таму паглядзім, што з гэтага атрымаецца, але можа выглядаць вельмі прывабна. То бок нават баскетбол на гэтым фоне можа выглядаць зусім павольнай і сумнай гульнёй. Ну, дай Бог, каб так здарылася. І будзем назіраць. А на сёння у нас усё. Дзякуй і да пабачэння. Да пабачэння. Дзякуй вялікі, да пабачэння.